Я часовы вандроўнік, чыя гадзіны адлічаны. Я той, каму пара сказаць: я ваш нядоўгі госць. Калі вы будзеце мець на ўвазе не толькі сябе, але і народ, калі вы будзеце жыць народам дзеля народа, тады я скажу: няхай жа будзе шчасліва ваша дарога. У гэтым доме, што знаходзіцца побач з акадэміяй навук, паэт пражыў апошнія свае гады, дні, гадзіны. Недапісаны ліст перакладчыку. У апошнія хвіліны паэт імкнецца заглянуць у глыбіню сваёй душы. Памёр ён ціха, быццам ненадоўга заснуў. Тут, на ўскрайку Мінска, Якуб Колас пасяліўся вясною 1945 года у невялікім аднапавярховым драўляным доме. У 1947 годзе быў прыбудаваны другі паверх. У сувязі з 70-годдзем паэта у 1952 годзе дом быў рэканструіраваны па праекту архітэктара Заборскага. Упершыню прыхільнікі творчасці Якуба Коласа прыйшлі ў дом паэта як у музей 4 снежня 1959 года. Якуб Колас любіў свой дом, гэтую сядзібу, садзіў дрэвы, расціў сад. У знак светлай памяці аб жонцы Марыі Дмітрыўні Якуб Колас пасадзіў бярозку побач 4 дубкі, сімвал трох сыноў і сябе самога. Музей захоўвае асабістыя рэчы, дакументы, рукапісы паэта і яго акружэння, фота, фона і відэаматэрыялы, кнігі паэта і тыя кнігі, які ён чытаў. У гэтым доме Якуб Колас плённа працаваў. Тут ён закончыў паэму «Рыбакова хата», трылогію «На ростаннях», шматлікія вершы, артыкулы, займаўся грамадскай дзейнасцю. Пад вокнамі ён вырошчваў жыта. Стаіць мая хата між хвой кучаравых і купіна жыта на клумбе пры ёй. Свая ў мяне пожня і дрэўцы і травы, пляцоўка і двор свой, і я сабе свой. Пясняр зямлі беларускай. Калі часта паўтараць гэтыя словы, то сэнс як бы губляецца. Але ж сказано, на початку было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Слово стало плоттю, реальностью, и древами, и взгорками, и ракой. Саправдному поэту дадзены дар вернуться до слова, як головного сенса бытия. Тут Якубу Коласу ровных нешмат. Тонкий лирик, и он праз усю свою творчесть проносить в образ дорог, як символ життя. Вось дорога со Столбцаў до Миколаевщины, так званый шлях Коласа.
Мемориальная композиция по мотивах коласовских твору. По этому шляху установлено как 30 скульптурных композиций. Первая из них – «Мадонна», якая увасобливая в образ мати и дитяти. Именно тут народился Якуб Колас. Якуб Колас был по своей натуре вандровник. Все его життё прошло в дорогах, в вандрованиях. Поэтому в своей поэме «Новая земля» Якуб Колас этот образ дорог судовно адлюстровал. Вот одним из разделов он пишет. «Дороги, вечные дороги, знать вам спродвеку сами боги, коли кращенцы життя ткали и ваши лёсы вызначали. Кто вас обличить, кто вас змерить, кто ваши звивы все проверить, кто ваши скарбы отшукая, бо все свою дорогу мае». Тут у Акінчыцах, зараз гэта ўжо прыгарад Стаўцоў, 3 лістапада 1882 года нарадзіўся ў сям'і лесніка Міхаіла Міцкевіча першанец Кастусь. Першае, што ён пачуў, былі галасы маці, бацькі, а яшчэ гукі званочка. Вот адным з цікавых экспанатаў нашага музея з'яўляецца вот этот званочак, які застаўся з тых часоў, калі бацька Якуба Коласа тут пачынаў сваю лесніковскую службу. Это старадаўні расійскі валдайскі званочак. На ім ёсць гравіроўка «Майстар Лобзянкоў, 1856 год». Такія званочкі по загаду князёў Радзівілаў, канцелярыі Радзівілаўская, Нясвіжская закуплялі в Расіі цэлымі вялікімі партыямі. І такія званочкі раздаваліся ўсім леснікам ва ўсіх уладаннях князёў Радзівілаў, дзе яны толькі былі. Кожны ляснік атрымоўваў такі званок. Это сігнальны званок на выпадак лясных пажараў. Калі ляснік, ходзячы па лесе, заўважаў, што дзесьці лес загарэўся, чым было вызваць дапамогу? Ніякіх жа мабільнікаў тады рацыі не было. Ён падымаў трывогу, званіў вот у гэты званок. Мае знаёмыя няўзрачны, нічым не слаўны і нязначны. Усё людзі простыя, малыя, ды па-сваему ўдалыя, хоць удалымі іх не лічуць. Жывуць, пакорна долю смычуць, і крыж нясуць мужычы ціха, дабра не бачачы з-за ліха. Бацька паэта ў 1890 годзе пераязджае на новую сядзібу, на ўрочышча Альбуць. У паэме «Новая зямля» Альбуць названа парэччам. Скульптурная кампазіцыя «Раніца ў нядзельку». Браты і сёстры Якуба Коласа, яго мама Ганна. А вось гэта вот мой родны дзед, Коласаў брат. Звалі яго Юзік. Ён тады быў маленькі і вельмі шалаўлівы. Пра яго Якуб Колас напісаў так: «А гэты Юзік шаляніца, малы яшчэ зусім дурніца, так пад нагамі і таўчэцца, або як хвост той валачэцца, ад работы адрывае і толькі сэрца ад'ядае». Тут Колас вучыўся чытаць. Сюды прыязджаў на канікулы, калі вучыўся ў нясвіжскай настаўніцкай семінарыі. Часта наведваў бацькоў і пазней, калі ўжо настаўнічаў на Палесі. Гэта вось чаравікі мамы Якуба Коласа, Ганны Юр'еўны. Яны з жалезнымі падковамі, з дзеравянымі цвікамі, з моцнай скуры і вельмі добра захаваліся да нашых дзён. Таму што яна іх за свой век калі дзясятак раз абула тут добра, а так хадзілі ў асноўным або ў лапцях ці басіком, а гэта толькі ў царкву, ў госці, на свята вялікае. Вось за гэтым сталом першыню састаяўся паэт Якуб Колас. Тут у гэтым усё было ўпершыню. Першую навуку ён прайшоў з сваімі братамі. Кнігі экспануюцца, якія ён навучыўся ўпершыню прачытаць. Напісаў свой першы верш, які назваў «Вясна», і за што ад бацькі атрымаў ганарар рубель серэбраны. Так што ўсё тут было ў Якуба Коласа ўпершыню. «Ідзе вясна ўжо, дзякуй Богу, згінуў снег са ўсёй зямлі, папсавала гразь дарогу, перавалы загулі. Вось і бусел паказаўся, гусі дзікія крычаць, шпак на дубе распяваўся, жураўлі ўжо ляцяць».
У этой хате мне довелось народиться, пощастило народиться. В 43-м году в войну. Тут жил мой дед Юзик, мой батька и мать. Ну, а знаменита эта хата тем, что летом 1912 года тут отбылась памятная встреча Якуба Колоса с великим другим песняром белорусским Янком Купалом. Янка Купала специально в гости пришел, приехал в Вильни на станцию Столбцы, пешочком пришел сюда. И тут за этим вот столом они отзначали свою встречу. Кипел самовар, вечерили, ну и чарку взяли, я дома, за дружбу. Они тягнулись один до одного давно. Гэта хутор Смольня, побач з Миколаевщиной. Тут Колос бывал наездами с 1911 по 1915 годы, а затем долгие годы не имел махчимости бывать у родных мястинах. С гэтага часу, писал ён, я бывал на Миколаевщине только в мыслях и снах. Мой родный кут, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы. Не раз утомлены дорогой, житьем ясны моею Богой. Тебе я в думках залетаю,